Мы, беларусы, адаптыўныя людзі, яны бачаць, сколькі прыехала рускіх зараз, паўсюль рускія аўтамабілі на рускіх нумарах, яны прыходзяць у рэстараны, як яны сябе паводзяць, і беларусам гэта вельмі не падабаецца. Ну, не могуць гэтыя людзі нешта так вось каласальна змяніць, каб мы страцілі краіну там назаўсёды і культуру. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. І як звычайна з вами Зміцер Лукашук. І шукаць і намацваць гэтую нацыянальную ідэю сёння мы будзем падчас нашай выездной, можна сказаць, здымачнай сесіі. Знаходзімся мы у слаўнай Шатландыі, у Эдинбургу, дзе так склаўся лёс, мы сустрэліся, нарэшце сустрэліся з журналісткай, тэлевядоўцай, былой, але тым не менш, можа ў дадзенай сітуацыі таксама, можна сказаць, былых не бывае, вандроўніцай Тацянай Нікіцінай. Прывітанне, Тацяна. Вітаю, Зміцер. Вось так вы ўсё прыгожа сказалі, а забыліся самае галоўнае. Сказаць, што я з самага лепшага горада на планеце, са Сваргодні, дзе, на жаль, я не была больш за 6 гадоў. І столькі ж прыкладна і па-беларуску не размаўляла, таму буду сёння як гэты аўтамабіль SUV у пустыні. Ехаць магу, але крышку падбуксоўваю. Я думаю, что мы ж з вами, оказывается, так и земляки. Так. Я ж с Маладэчна. Да вы што? Да, ну так что смаргонские, маладэчанские, ну дзе ж яны. А с мовай я подозраю так, что гэта ж як на ровары. Раз навучыўся ездзіць, то яно не забудзецца. Галоўнае перыядычна рабіць трэніровачкі невялікія, што вот у нас і з вами адбудзецца. Але, Тацяна, адразу столькі пытанняў да вас. Давайте пачнем, можа быць, з такога. Наколькі я ведаю, вы нарадзіліся, вучыліся і ў школе, і ў універсітэце, і пачыналі будаваць сваю кар'еру, і ўсё гэта у вас адбывалася пры Лукашэнку. Ну так, бывае такое. То бок іншай Беларусі без Лукашэнкі, без той сістэмы, якую ён уводзіў, вы не ведалі. І мне проста цікава, у гэтай сістэме, вот вы як чалавек малады, ну, прынамсі, вот у гэтым перыядзе фармаваліся, для вас увогуле узнікала нейкае там пытанне нацыянальнай ідэі, ідэнтычнасці, свядомасці? Ці было такое, што вы там, умоўна кажучы, вяртаючыся з занятках в універсітэце, ці ўжо калі працавалі, вярнуўшыся з працы, селі, адкінуліся там у крэсле, зрабілі сабе кубачак кавы там, ці наліўшы сабе там чого-нибудь іншага. А зараз, Тацяна, давай-ка вот мы с тобой подумаем про беларускую ідэю нашу нацыянальную. Ну, канешне, не, Зміцер, на жаль. Я стала пра гэта думаць толькі калі даведалася пра вас, хто такі Зміцер Лукашук. Вось што ён распавядае, шукае, намацвае нацыянальную ідэю. И вас, оказывается, я на эту склізкую дорожку. Нічога. Мы павінны былі ўжо даўно апынуцца на гэтай дарожцы, але ж вось будзем рабіць гэта зараз. І мне здаецца, што я усвядоміла сябе беларускай толькі калі пераехала за мяжу. Гэта, як, ведаеце, як кажуць, рыбы плаваюць у вадзе і не заўважаюць, што вада вакол. Так і мы, беларусы, усе беларусы. Ну, што мы будзем там разважаць? А вось калі ты пераязджаеш у іншую краіну, дзе людзі выглядаюць па-іншаму, размаўляюць на іншай мове, і розныя культуры, і ты знаёмішся з гэтымі людзьмі, і вы пачынаеце адзін пра аднаго расказваць, цікавіцца іншай культурай, і ты думаеш, ага, а я беларуска? А чаму я размаўляю на расійскай мове? Таму што людзі пытаюцца, на якой мове вы размаўляеце ў Беларусі. Ну, на беларускай.
а чаму я не размаўляю на гэтай мове, так? І ты пачынаеш вось гэта ўсё перасэнсоўваць, таксама 2020 год шмат што змяніў, і мы пачалі думаць, так, і хто мы, і чаму так склалася, і я лічу, што мы яшчэ ў працэсе. До 2020 года і да працэсаў мы яшчэ вернемся, але вось беларускасць, вот вы сказалі, што мы как бы, ну, прызвычаіліся, вот мы тут беларусы, але беларускасць гэтая яна ў чым? Тое, што мы маем пашпарт, дзе напісана грамадзянін Рэспублікі Беларусь, і ўсё, ці ўсё ж такі беларускасць яна ў нечым іншым, на ваш погляд? Першае, канешне, гэта наша зямля, дзе мы нарадзіліся, яна называецца Беларусь. У нас ёсць свая гісторыя, свая ментальнасць, мы адрозніваемся і ад украінцаў, ад расіян, ад усіх іншых. І ў гэтым таксама наша беларускасць. Мова таксама у нас ёсць, мы размаўляем зараз з вами па-беларуску. І, ну, мне здаецца, у нас ёсць галоўнае, гэта наша зямля. Тое, што вось нас адрознівае ад усіх іншых. Нават мы жывем зараз за мяжой, але Беларусь у нас ва ўсіх у сэрцы ёсць. І я ніколі не буду. Колькі б я пражыла тут, у Эдинбургу, ці ў Кітаі, вось я жыла доўгі час, я, можа, і буду цікавіцца гэтымі культурамі і адаптавацца. Мы, беларусы, ну, адаптыўныя людзі, як мне здаецца. Але ж усё роўна заўсёды мы застанемся беларусамі з нашымі вось нейкімі рысамі, прыкметамі беларускімі. І як я любіла картошку і дранікі ўсё сваё жыццё, і колькі я спрабавала розных там кухань і вельмі смачных страваў, і ўсё роўна картошка моя любимая страва. Але скажите мне, як усё ж таки смарганчанка, правильно будзе сказаць? Ну, так. Там вот ёсць у Смаргоне, ён захаваўся нейкі, ну, увогуле ў нашым рэгіёне, у Панямонні так званым, захаваўся нейкі вось такі беларускі адмысловы вэйп, вот нейкая такая, я не ведаю, вымаўленне, нейкае такое стаўленне. Можна паглядзець на людзей і сказаць, канкрэтна беларусы, і беларускасць іх праяўляецца вось у гэтым. Ну, мне здаецца, ёсць, канешне, словы, вось толькі нашы, там, смаргонскія, можа, і маладзечынскія таксама, таму што мае бабуля, дзядулі, яны з Гомельскай вобласці, і калі яны пераехалі ў Гродзенскую пасля Чарнобыля, яны шмат якіх слоў не разумелі. І мне мои бацькі распавядалі, што дзядуля вельмі перажываў, што вось я іду, я размаўляю з людзьмі, што яны мне кажуць, я не разумею. Ну, ёсць свае адметнасці, канешне, і, ну, Беларусь западная, яна адрозніваецца ад паўднёвай Беларусі, там, ну, мне здаецца, нават іншая ментальнасць, іншыя стравы, іншыя, можа, якісь там святкаванні, больш каталікоў, напрыклад, і як гэта праваслаўныя каталікі вось ужываюцца, сябруюць, адзначаюць, калі там Вялікдзень мы адзначаем і праваслаўных, і каталікоў, ну, можа, ў гэтым наша адметнасць. Тацяна, я трошечку да вашай, ну, біяграфіі і ўвогуле як развівалася станаўленне. Я, нікому не кажыце, вучыўся на журфаку на пачатку 90-х гадоў мінулага стагоддзя. Нават мінулага тысячагоддзя ўжо. Горец такі, вот, ведаеце. І той быў час, калі акурат такі адбываліся сам уздым гэтых працэсаў перабудовы, адраджэння, усе такія, вау, мы тут зараз зробім сваю беларускую Беларусь, вот эта тэма мовы, адраджэння культуры, вяртання гісторыі, нацыянальных нейкіх традыцый была вельмі важна, і мы такія вот все былі заражаныя на вот это вот прасоўванне і адраджэнне, ці там, скажем, знаходжанне, ці ввогуле там фармаванне ў сабе нейкай такой вось беларускасці. Калі вы вучыліся, троху была ўжо іншая сітуацыя. Для вас што вот гэтыя ввогуле мелі значэнне, вот гэтыя ўсе вот тэрміны, гэтыя ўсе памкненні, якія намі кіравалі ў свой час? Вот што кіравала вамі? Вот вы былі, рыхтаваліся стаць журналісткай. І гэта каб што? Нешта прасоўваць, нечага дамагацца, нейкімі
працэсамі, можа быць, вот, якія адбываюцца ў дзяржаве, таксама пэўным сэнсе кіраваць, ну, пятая ўлада ўсё ж такі. Ці для чаго? Вот якія мэты былі? Ну, вось вам, Зміцер, пашчасціла. У мяне быў іншы шлях. Калі я вырашала, куды мне ісці вучыцца, я думала, ну вось, у мяне атрымліваецца пісаць тэксты, мне падабаецца чытаць, мяне шмат што цікавіць. І так шмат, што я нават не магла вось выбраць, куды мне ісці. То, можа, ў медыцыну, то на юрыдычны. Ну, шмат чаго. А потым я вырашыла, калі я буду журналістам, я буду сустракацца з рознымі людзьмі, я буду даследаваць розныя тэмы, я буду расказваць і тое, што я люблю, пісаць пра гэта. І вось так я выбрала журналістыку, я не думала, што я вось, можа, буду там дзесьці пра ўладу расказваць, падтрымліваць нейкіх палітыкаў. Не, я думала больш пра культуру, пра якіх там пра інтэрв'ю, можа, з цікавымі асобамі. І вось так вось распавядаць пра беларусаў. Для мяне заўсёды было важна вось чалавек, вось яго там жыццёвы шлях, вось чым ён займаецца. Я шмат пісала пра медыцыну, пра дактароў, я шмат каго ведала, пра аперацыі, якія яны унікальныя праводзяць. І вось мне было цікава так даследаваць Беларусь праз нашых людзей. Ну, можна сказаць тое, што і вы зараз робіце. Але ж вось так атрымалася, што калі я прыйшла на журфак БДУ, я вучылася на веб-журналістыцы, таму што мне казалася, што гэта вось нешта новае. У нас быў першы набор толькі, першы год. Адкрылі гэтую спецыяльнасць, і вось нешта такое вось новае, што трэба развіваць. І таму я пайшла тады вучыцца, але ж мне усе нашы выкладчыкі казалі, што ну, Тацяна, ну навошта, табе там гэтыя медыя онлайн, табе трэба ісці на тэлебачанне працаваць. Вось нам патрэбныя людзі на тэлебачанні. Ну, калі табе кажуць так, ну гэта ж так, ну лесна гучыць, што ну можа мне і трэба ісці на тэлебачанне. І я аднойчы пайшла на практыку. І мне вось прапанавалі працаваць, застацца там у навінах, рэпарцёрам, і вельмі гэта быстра ўсё пачало развівацца. І калі ты прыходзіш, так шмат чаго адбываецца новага для цябе у тэхнічным плане. Трэба шмат чаго вывучаць. І ты вучышся, вот, стараешся неяк там адаптавацца, паспяваць усё рабіць. І вось гэта сістэма, она цябе зацягвае. Спачатку ты вучышся, а потым ты ўжо вось там і аказаўся. І ты, можа, першы, мне здаецца, усе прыходзяць і ну, думаюць так, што вось у нас калгаснае тэлебачанне, ну, калі параўноўваць з расійскім, напрыклад, і нават з украінскім. Ну, крышачку мы так... Калгазнаватыя. І вось ты верыш, што ты можаш нешта змяніць, што вось я прыйду і зараз навучу іх тут працаваць. Але ж гэта немагчыма. І, ну, на жаль, на гэта трэба шмат гадоў, каб гэта зразумець. Каб уже так аглядзецца, пабачыць, што як працуе, і потым зрабіць свае высновы. І хтосьці робіць высновы і сыходзіць, а хтосьці робіць высновы і кажа, ну, можа, такі трэба. А мне тут вот дзяцей гадаваць, а мне там крэдыты выплачваць. Буду сабе і далей. Або яны проста падтрымліваць гэтую сістэму. Пагаджаюцца з гэтым. І ёсць і такія людзі. Ёсць тыя, каму, ну, вось, няма куды пайсці, як вы кажаце, крэдыты і дзеці, і нічога іншага рабіць не ўмеюць. Так, ёсць жа людзі, якія там працавалі і па 10, і па 20 гадоў. А ёсць, ну, тым, каго ўсё нармальна для іх. І пагаджаюцца з гэтым. Ну, розныя ёсць людзі. Давайте вернемся ў Смаргонь. Давайте. Вашыя бабулі, дзядулі таксама адтуль? Не, з Гомельскай вобласці. І ось, як я і сказала раней, калі здарылася аварыя чарнобыльская, іх усіх перасялялі, маіх бацькоў, маіх бабуль, дзядуль, вось далей у Гродзенскую вобласць. А калі пераязджалі адтуль, вот вы не звярнулі ўвагу, бабулі, дзядулі, там, ці, можа быць, вашы бацькі, яны забралі з сабой тое, што ва ўсіх вясковых хатах з даўніх часоў, ну, раней, там вісела, альбо абразы, альбо партрэты заўсёды на сценачцы сваіх продкаў.
Ну, канешне, партрэты у нас ёсць. Рушнікі прывезлі адтуль з Гомельскай вобласці, якія яшчэ моя прабабуля рабіла. Таксама ёсць такая драўляная вялікая талерка, якая вось дасталася мне ад прабабулі, а ёй, мне здаецца, ад якіх-то польскіх паноў. Вось, і зараз я яе прывезла сюды як падтрымку. Гэта я пра тое, наколькі вот у нас ёсць как бы такая пераемнасць, наколькі працягваюцца да гэтага часу вось нейкія такія лініі з гісторыі сямей сваіх, хаця бы там не кажам уже пра глобальную гісторыю краіну, а сваю сямейную. Вот у гэтых жа партрэтах, у гэтых талерках, у гэтых рушніках яна свая гісторыя сямейная. І я заўважаў, што шмат у каго, асабліва хто пераехаў з вёскі ў горад, каб от гэтай вёскі пазбавіцца з сябе, адначасова как бы адрубалі, уже не ўбачыш ні абразоў, ні партрэтаў, ні рушнікоў дзесьці ў кватэры. Такое адчуванне, што быта некая перэрванасць ёсць у пакаленнях. Ну, мне так не здаецца, таму што ўсё ў жыцці мяняецца, і мода мяняецца. У нас кватэры і дамы нашы выглядаюць не як раней, без усіх гэтых там рушнікоў. Ну, хтосьці можа і там і ставіць абразы, але ў мяне не вельмі рэлігіёзная сям'я, і мне здаецца, у іх і можа і не было так шмат абразоў і дагэтуль, як яны яшчэ прыязджалі. Але вось connection, як вы кажаце, застаецца гэтая сувязь. І мы ездзілі часта туды вось на Гомельшчыну, і яны і Радуніцу адзначаюць вось у нас у Гродзенскай вобласці ў аўторак, а ў іх у панядзелак. І мы заўсёды вось прывозілі гэтыя рушнікі, калі на крыжы вось вешаюцца рушнічкі такія, і бабуля заўсёды яна вось купляла гэтыя рушнікі. Мы ехалі ў Гомельскую вобласць, і я там шмат дзе бывала. Я так сама адчуваю, што гэта моя другая радзіма. Вось, у мяне таксама ёсць сувязь, хоць я ніколі там не жыла. Я ўжо нарадзілася ў Смаргоне, але там мае продкі пахаваныя, там мае сваякі жывуць, і там засталіся яшчэ дамы, дзе жылі маі бабулі, прабабулі, і таксама я вось стараюся падтрымліваць гэтую сувязь. А тое, што ў нас дома, няма абразоў, няма там яшчэ чагосьці, так жыццё мяняецца. Мы таксама не носім вышыванкі зараз кожны дзень, але вось па святах можна і апрануць, і на дзень волі схадзіць у вышыванцы. Так? Ну так, да, я абразы гэта як вобраз, просто каб пагаварыць вот менавіта пра вось гэтую пераемнасць і цікавасць да сваіх сямейных каранёў. Ёсць гэтая цікавасць. І калі я туды езджу, я адчуваю, што вось гэта маё, і ніхто мяне не адбярэ гэтага ніяк. Але гэта залежыць, прабачце, ад сям'і, ад бацькоў, як яны да гэтага ставяцца, як часта вы возіце сваіх дзяцей туды, што вы ім паказваеце, ці яны адчуваюць сваю прыналежнасць да гэтай зямлі. Ну да, я просто прыгадываю, у мяне самого, как бы асабліва не было такой цікавасці, а у Мінску, калі я жыў, у мяне быў такі майстар, да якога я машыну сваю вазіў, як у нас кажуць, на гаражы. І звычайны хлопец, мужик такі ўжо, там яму гадоў пад 50 было на той час. І ён такі, што будеш на выходныя рабіць? Я кажу, да не ведаю, поеду там на дачу, вот. А вы што? А я поеду там некуды у бібліятэку, бо я шукаю карані сваіх продкаў, дайшоў ужо там да 7-га калена і хачу далей яшчэ знайсці. І вот ён глядзіць на мяне з яму вот так вот под машину зайбраўшыся. І я думаю, нифига сабе. Вот чалавек, і яму цікава, здаецца, просты чалавек. І я такі стаю, такі вот журналіст, такі ніколі асабліва не цікавіўся, дзе там, што там, куды там было там 3-5 коленам. Зміцер, вось я вам скажу, што я таксама зараз гэтым займаюся. Я шукаю сваіх продкаў. Вось дзень народзіна у мяне быў. Я вырашыла, што маім падарункам сабе будзе заказаць генеалага. І вось, каб ён пашукаў па дакументах, я і сама ўжо што змагла, адшукала, а што не змагла, будзе ён шукаць. І так, трэба ведаць імёны. А чаму для вас это важна? Таму што мы сябе разумеем. Таму што мы разумеем, адкуль у нас нейкія пачуцці, што нам падабаецца, што не падабаецца, чаго мы там баімся, што нас турбуе. Гэта ўсё ад нашых таксама продкаў перадаецца. І нам трэба ведаць сябе
І трэба ведаць іх, каб разумець сябе больш. Я прыгадываю размовы з двумя людзьмі, вот, как бы, чамусьці мне зараз прыгадалася. Один раз мне, здаецца, это Сергей Шупа сказаў, кажа, вот беларусы чым адрозніваюцца, што под гэтым тонкім слоем хрысціянства, налётам хрысціянства, якое ў іх ёсць, вот так вот пашкрабі, і у кожнага беларуса паганец, оказывается, там дзесьці у глыбіні душы. Таму мы святкуем і купалле, таму ўсе гэтыя народныя святы, мы цягнемся да іх. З другого боку, вось Надзея Нортан, першая прэзідэнтка Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, сказала, што беларусы, з'язджаючы вот раней за мяжу, вельмі імкнуліся як мага хутчэй стаць іншымі. Вот раз, вот прыехаў беларус, і праз пэўны час ён оп і прапаў. Але з'явіўся новы амерыканец, новы канадыец, новы паляк, там, новы брытанец, на яшчэ што-нибудь. Але, кажа, здарылася сітуацыя, калі 20-й год шкрабануў па вось гэтым налёце новага нейкага там амерыканца, і там аказаўся беларус, то жыве, хаця ён уже даўно думаў, што яго нішто не связывае, ну толькі што можа там да бабулі сваіх дзяцей час ад часу куды-нибудь у Беларусь возіць. Так вось, гэта сапраўды так. Нас дастаткова, мы вот нейкую браню сябе заковваем, адгароджваючыся ад сваёй беларускасці, ад сваіх традыцый, ад там сваёй памяці, а нешта там бярэш крабане, і у нас, оказывается, ўсё ёсць? Так, канешне, Зміцер, ёсць. Я вам, можа, раскажу такой гісторыі. Вось, калі пачалася вайна ва ўкраіне, я, ну, канешне, як і іншыя людзі, пачала глядзець украінскія навіны, чытаць нейкія артыкулы па-украінску. І потым я заўважыла, што вось калі я чую украінскую мову, у мяне сэрца пачынае біцца хутчэй. І аднойчы я расказала сваякам, кажу, ну, слухайце, ну, колькі я разоў была ў той Украіне? Можа, 2 разы. І я вось адчуваю, што нешта са мной на ўзроўні цела нават адбываецца, калі я чую гэтую украінскую мову. А яны мне кажуць, слухай, ну так у цябе ж там вось прапрадзед быў з Украіны. І вось вы разумееце, што калі яно ёсць у цябе ў крыві, яно, калі трэба, яно падымецца, вось з глыбіні падымецца і праявіць сябе. І, канешне, калі мы жывем за мяжой, у нас шмат розных праблемаў. Тут і нам трэба і адаптавацца, і падстройвацца, і акцэнты нейкія там выпраўляць, і вучыцца шмат чаму. І, канешне, калі ты паглыбляешся тут, мяняешся, яно і мяняе цябе крышачку, канешне, вось так. Але калі, мне здаецца, цябе вось нешта за душу кране, за сэрца, вось там Беларусь, яна ну, будзе яна там жыць. І заўсёды ты застанешся беларусам, нават калі ты 20 гадоў жывеш там у ЗША ці яшчэ дзе. Але чаму пераважную большасць беларусаў і ў Беларусі, і, скажем шчыра, пераважную большасць беларусаў у эміграцыі, таму што з'ехала пасля 20-го года толькі па падліках Лібера больш за 1 мільён, а мы можам падлічыць яшчэ колькі з'ехала і раней, бо палітычная эміграцыя, яна пры рэжыме Лукашэнкі была амаль заўсёды, пачынаючы з 96-го года, але можна прыгадаць і паваенную эміграцыю, і астатнюю эміграцыю, дысідэнцкую з Савецкага Саюза. Чаму у пераважнай большасці вось гэта не спрацоўвае? Вот вы сказалі, калі трэба, калі вот нешта здарыцца, а чаму не здараецца? Чаму для пераважнай большасці говори на нормальном языке, сволочь смагарская? Ну так а хто такая пераважная большасць? Ну, ці мы размаўлялі з усімі беларусамі, якія пераехалі, ці мы ведаем, што усе яны адчуваюць? Мы ж не ведаем гэтага. Ну, вось мне здаецца так, калі ты жывеш за мяжой, ты сутыкаешся з гэтымі новымі культурамі, і людзі цікавяцца табой, яны пытаюцца, хто ты? І ты пачынаеш пытацца сябе. Ну, можа, хтосьці там, слухайце, ну, бывала такое вось раней, ты там едзеш за мяжу, каб нікому не расказваць, дзе ты Беларусь, хто такія беларусы. Беларусы казалі, вось мы там рускія, і ўсё, і не пытайцеся. Зараз, мне здаецца, што так шмат змянілася, што ніводны беларус
свядомы беларус не скажа, што ён там рускі, будуць аб'ясняць, будуць паказваць на карце, будуць нешта пытацца данесці, але толькі б не казаць, што ты рускі. Ну, мне здаецца, што, канешне, гэта залежыць ад таго, чым займаецца чалавек, ці цікавіцца ён увогуле чымсьці беларускім, таму што ёсць беларусы, якія ўсё яны пераехалі, яны ведаць нічога не хочуць пра Беларусь. І мне здаецца, што так было, можа, і з дзяцінства ў іх, што яны хацелі і пераехаць, і змяніць сваё жыццё, і, можа, адарвацца ад сям'і, якая, можа, былі якіясьці праблемы ў сям'і, яны проста не хочуць належаць да гэтага. Пераехалі, адрэзалі ўсё, пупавіну перарэзалі і жывуць сваім жыццём. Ну, ёсць такія, ну што ж. Я лічу, што гэта вельмі дрэнна. Вельмі дрэнна, таму што калі ты страчваеш свае карані, вось цябе пачынае вот так хістаць са стараны ў старану. А калі ў цябе ёсць вось нейкая база, фундамент, ты будзеш больш устойлівым і за мяжой. Але наколькі я зразумеў, ўсё ж такі вось гэта абвостранае неабходнасці, пачуццё неабходнасці ўсё ж такі неяк самаідэнтыфікаваць сябе у вас з'явілася пасля менавіта пераезду. Так, конечно. А да пераезду не было вот гэтага там, ой, трэба ўсё ж такі нешта не тое адбываецца з мовай, трэба нешта вот рабіць, нешта не то з культурай. То есть не было такого? Не было. Не было. І ў дадзенай сітуацыі вот мы вяртаемся ізноў да таго, што ну не ўсе ж маюць магчымасць, ну хтосьці цяпер займеў, конечно, вымушаную, хтосьці невымушаную пераехаць і вот адчуць гэтую неабходнасць. Жывуць людзі, жывуць сваім звычайным жыццём у Беларусі, давайте вот пакуль дыаспору не бярем, у Беларусі. І как бы яны не сутыкаюцца вот з гэтай неабходнасцю как бы азірнуцца і сказаць, а чым я адрозніваюся ад іншых. Я такі, як і ўсе такія вот. Як я памятаю, я в нейкую камандзіроўцы на раёне, на нейкім, уже не памятаю, дзе, вёска вялікая, і я ў дзядулі пытаюся, як мне прайсці да патрэбнай мне хаты. Мне так выдатна, на беларускай мове, чыста, і ўсё адказаў, расказаў. Я яму кажу, дзякуй вялікі, і ўвогуле, вы так выдатна гаворыце па-беларуску. Дзед перапугу ледзь не паваліўся на зямлю. Я? Да вы што? Па-беларуску? Да ніколі, не ў жыць. А на якой вы? Як вы гаворыце? На тутэйшай. Я па-нашаму, па-тутэйшаму гавару. У нас усе так тутэйшыя тут гавораць. Тому, ну, нават калі не гавораць, ну, вот это сведчанне таго, што вот людзі жывуць у гэтым тачэнні, вот яны такія, які ёсць. Ім нічога не трэба новага, іншага, ці там, скажам, зразумення таго, што штосьці не так адбываецца. Як змяніць тую сітуацыю? Ну, калі гэты чалавек размаўляе на тутэйшай мове, то ён уже... Ну, гэта да, але пераважная большасць у гарадах-то не. Ну, вось, добра, Мінск, ну, добра, Гродна, а паедзеце вы ў якісь маленькія гарады, там размаўляюць на трасянцы. Ну, так, на трасянцы, але гэта наша трасянка, ну, разумееце? І няма нідзе больш такой смаргонскай трасянкі, ці якой-небудзь там маладзечынскай, ці яшчэ жлобінскай. Яны беларус, і ў гэтым наша таксама, ну, беларускасць і культура, і культурны код. Так, ну, так склалася, што вось у нас такая гісторыя, то ў нас палякі, то ў нас расейцы. Мы тут змагаемся за нашу культуру, але ўсё роўна яна ёсць. І вось я памятаю, як я аднойчы са школы прыйшла са сваёй сяброўкай дадому, і вось толькі я пераступіла парог свайго дома, я вось так пераключаюся на трасянку. Тут мы ішлі, размаўлялі на расійскай мове, я гляжу, мои сяброўкі вось такія вочы, яна кажа, як так? Мы ж толькі што з тобой размаўлялі? Ты прыйшла... На нармальным языку. Так, і ты прыйшла і пачынаеш з бацькамі дома размаўляць на трасянцы. Каб яна мне не сказала пра гэта, я б ніколі не заўважыла. І я вось зараз тэлефаную сваім бацькам і на трасянцы з імі размаўляю. Ну так, вось тутэйшыя мы людзі. І, канешне, ёсць там у Мінску і ў Гродна людзі, якія, ну, не размаўляюць па-беларуску, можа, не так цікавяцца там нашай гісторыяй. Ну, што ж, трэба з гэтым працаваць, вось тое, што вы і робіце.
мне здаецца. Ну, з іншага боку, мне один з моих гостей сказал, что ты гонишь постоянно на эту тутэйшесть, что вот як-то так, вот тутэйшие не могут вызначиться, сказать, что мы белорусы. Говорит, тутэйшасць, она, в принципе, выратавала беларусаў і з'яўляецца іхняй адметнасцю і прызнак таго, што мы тут, вот гэта наша зямля, мы на гэтай зямлі. Канешне, канешне. Давайте трошку далей пойдзем. Ведаеце, калі я першы раз про вас даведаўся, выбачайце, не ведаў про вас, калі вы працавалі на тэлебачанні, Так. але я даведаўся, калі вы ўжо працавалі на тэлебачанні, але кітайскім. Правда, таксама для мяне больш адметна было там не месца працы, а тое, што вы знаходзіцеся у Кітаі. А мне, ну, это можа быць такая наіўная маё бачанне, але мне хацелася і хочацца да гэтага часу, каб людзі розных дыаспор, розных краін, но мне падаецца, што калі чалавек пражыў шмат гадоў там дзе-нибудь у Францыі, там, у Канадзе, у В'етнаме, у Кітаі, там, у Аўстраліі, у яго трошачку мяняецца такая вось оптыка, і ён можа на вось гэтае пытанне беларускасці, беларусі, ідэнтычнасці паглядзець троху праз такой досвед, ці, можа быць, оптыку той краіны, у якой ён знаходзіцца. То бок, я так думаў, вот з кітайскага пункту, вот чалавек, які жыве ў Кітаі, які вот как бы ўжо ведае кітайскую культуру, кітайскія там, можа быць, традыцыі, як кітайцы ставяцца да сваёй ідэнтычнасці, праз гэтую прызму паглядзець на беларусаў і сказаць, параўнаць з аднаго боку, другого боку сказаць, што можа быць вот так, что-то не так, вот кітайцы малайцы, яны тут вот так, а у нас вот что-то там вот... Вот ці можаце вы сапраўды вось такого з кітайскага трошку пункту гледжання паглядзець на наше пытанне беларускай ідэнтычнасці? Ну, вось паглядзіце, вы едзеце куды-нибудь там у Лондон, ці у якісьці яшчэ вялікі горад, у Канадзе, можа быць, і вы заўсёды там знойдзеце, што? Чайнатаун. Таму што такая моцная культура, таму што яна так падтрымліваецца, і яны распаўсюджваюць гэтую сваю культуру. Яны так ганарацца, што яны вось кітайцы, яны адзначаюць усе толькі там свае кітайскія святы, і апошнія гады нават вось, ну, забаранілі адзначаць Раство, Крысмас, таму што гэта нешта вось замежнае, яны больш не ставяць ялінкі навагоднія, таму што не хочуць, каб вось гэтая культура, ну, на іх неяк там уздзейнічала. І кітайцы ўвогуле вось яны вельмі падтрымліваюць, напрыклад, свае нацыянальныя касцюмы, таму што, ну, Кітай вельмі вялікі, там жывуць розныя народнасці, у іх свае мовы, свае дыялекты і касцюмы, вось яны пераапранаюцца і вельмі гэтым ганарацца, што паглядзіце, якая у нас тут прыгажосць, і яны падарожнічаюць, сваю краіну вывучаюць шмат, вось столькі. Ты калі прыязджаеш у які-нибудь вялікі горад, дзе ёсць штосьці цікавае, ты не ўбачыш там шмат замежнікаў, ты ўбачыш там шмат кітайцаў з розных там рэгіёнаў, таму што яны падарожнічаюць, ім цікава. І у Кітаі, напрыклад, 8 розных кухань. Як мы кажам, кітайская кухня, яна не адна, і там іх 8, і вось яны таксама любяць нешта паспрабаваць. І калі едуць за мяжу, яны шукаюць кітайскія рэстараны, таму што вось настолькі да свайго яны належаць да сваёй вось гэтай культуры, што ім складана нават за мяжой крышачку там нешта, ну, новае паспрабаваць. І, ну, кітайская культура, яна вельмі разнастайная і вельмі, я б так сказала, старажытная. Шмат гадоў. І гэта вось стагоддзямі ўсё развівалася, умацоўвалася. Ну, у беларусаў ёсць свае іншыя праблемы, ёсць сусед такі, як, напрыклад, Расія, якая нам замінала, так скажам, шмат у чым. А ў кітайцаў яны вялікая дзяржава, і шмат на каго яны ўплывалі, там, на В'етнам, на Японію, на яшчэ, там, на Карею. Ну, усе гэтыя краіны вакол, яны адчуваюць гэты ўплыў кітайскі нават зараз.
У нас іншыя памеры краіны, іншае насельніцтва, я маю на ўвазе, што колькасць людзей. І ну, нам, канешне, складана вось тут балансаваць паміж Польшчай, Расіяй, яшчэ чымсьці. Ну, што, нам трэба проста падтрымліваць сваё і вось імкнуцца да таго, каб падтрымліваць гэта і развіваць. То бок мы там маем на дзяржаўным узроўні падтрымку і прасоўванне вось гэтых свайго. Так. А ў нас... Канешне, гэта аснова. Там так працуюць медыя, там так працуе дзяржава ўвогуле. Ну, ідэалогія, што вось наша мова, наша культура, мы лепшыя, наша эканоміка будзе лепшая, яны працуюць і развіваюць гэтую краіну і ганарацца ёй. Разумееце? А калі ў нас тут забарона на беларускую мову, на якуюсьці там, на якія-то нашы святы традыцыйныя, Ну, пра што, калі не будзе вось гэтай падтрымкі, гэта вельмі складана рабіць. Добра, давайте мы трошку з іншага ракурсу. Я, чытаючы ваш Facebook, ведаю, што вы вельмі любіце Тыбет. Ох, ну так. Гісторыя Тыбета трошку как бы іншая, чым гісторыя Китаю. Конечно, так. І месца Тыбета, месца культуры мясцовай культуры, мясцовай мовы, мясцовых традыцый. Параўнальна от сітуацыі, якая мы маем у Беларусі і Расія побач. Тут мы маем Тыбет і Кітай, тут мы маем Беларусь і Расію. Можна параўноўваць ці не можна? І як яны, як у іх атрымліваецца захоўваць, нягледзячы ні на які ўплыў сваё, а ў нас не асабліва. Ну, я думаю, што гэта не вельмі падобныя сітуацыі. Мы ўсё ж такі ў параўнанні з Тыбетам у лепшым становішчы зараз. Ну, гэта зараз. безумоўна. Я кажу, што тут нацягнута троху ў пэўных момантах. Але ж я разумею. Ну так, там ёсць вялікія праблемы. У нас вось у беларусаў толькі за мяжой няма пашпартоў, у тыбетцаў няма ўвогуле пашпартоў, яны не могуць нікуды выехаць і падарожнічаць. У іх таксама, ну, яны размаўляюць на тыбецкай мове, але ж гэта вельмі складана, калі ты хочаш працаваць, калі ты хочаш у нейкай ВНУ вучыцца, ты, ну, павінен размаўляць на кітайскай мове, і мандарин, так, ёсць агульная там мова кітайская, і, напрыклад, вось у мяне ёсць сябар, ён монах, і ён мне расказваў, як зачыняюцца манастыры у Тыбеце, а гэта, ну, гэта сэрца тыбецкай культуры, манастыры, там вялікія бібліятэкі, там, ну, усе веды захоўваюцца у гэтых манастырах пра культуру. І шмат чаго было знішчана, шмат чаго зараз мяняецца. Ну, цяжка ім там жывецца, але ж у беларусаў становішча ўсё ж такі лепшае. І калі я, ну, на жаль, мне так вось здаецца, што у тыбетцаў мала шансаў, што нешта там зменіцца, але ж у беларусаў яны ёсць. У чым яны гэтыя шансы? Вот як вы думаеце? Я нават зараз не пра там захаванне дзяржаўнасці і суверэнітэту, а захаванне нейкай сваёй дзяржавы беларускай, от ідэнтычнасці сваёй. Наколькі гэта вот сапраўды так, ці мы, можа быць, пойдзем дзесьці па такім ірландскім шляху? Ці ўсё ж такі па шатландскім? Ну, я, канешне, я не ведаю, як яно станецца, але ж вось давайте падумаем, сколькі ўсяго у Беларусі здарылася за мінулыя стагоддзі. Пад уплывам каго толькі мы не былі. Так і мянялись то палякі, то рускія, то свае ж там савецкія знішчалі гэтую культуру. Але ж мы зараз сядзім нават у Эдинбургу, так, але мы размаўляем па-беларуску, мы размаўляем пра нашу ідэнтычнасць, таму што Беларусь, яна захавалася, нягледзячы ні на што. І вось калі я чую час ад часу, што беларусы кажуць, вось мы там прайгралі, вось мы страцілі краіну.
Я не веру ў гэта, таму што мы прайшлі шмат больш складаныя часы. Мы захаваліся, я вось адношуся, стаўлюся да Беларусі як да, ну, давайте разглядаць, да жывой істоты, як да душы, ці можна даже сказаць, цела Беларусі, у якой ёсць свая, ну, памяць, так, і свае вось накопленыя гэтыя эмоцыі, перажыванні нашых продкаў і нас зараз. І наша Беларусь, яна выстаяла і прайшла праз усё. Ну, што такое Лукашенко? Ну, з пункту гледжання майго жыцця, так, вось 35 гадоў ён быў у ўладзе, але гістарычна, калі мы вось на гэты адрэзак часу глядзім, ну, гэта стрычка вось такая. Гэты Лукашенко, ён быў, і яго не будзе. А Беларусь была, і застанецца, і жыла, і жыве, і будзе жыць. І так, можа, ну, гэта наше жыццё, мы там страцім час, мы не можам паехаць там бавіць час у сябе дома са сваімі сваякамі на сваёй зямлі. Але калі мы ўвогуле паглядзім, ну не могуць гэтыя людзі нешта так вось каласальна змяніць, каб мы страцілі краіну там назаўсёды і культуру, і будзе яна жыць. І зараз, вось, як мне здаецца, пайшло такое вось аднаўленне гэтай культуры. Чым больш яны нам будуць супраціўляцца, тым больш мы будзем гэтаму супраціўляцца, і больш людзей размаўляюць уже па-беларуску. І гэта не толькі вось мы за мяжой, у Беларусі таксама. Ну, можа, гэта ім складаней рабіць, але ж мяняецца гэтая ментальнасць. Я просто веру, я вось заклікаю вас усіх верыць у сябе, у тое, што мы справімся, што мы прайшлі вось гэтыя стагоддзі, нашы продкі, і мы пройдзем. І нічога яны з гэтым не зробяць. Ну, але, ведаеце, сапраўды атрымліваецца так, як это сказаў адзін з філосафаў, што мы спозненая нацыя, усе даўным-даўно вызначыліся, хто яны такія, дзе іх месца, са сваёй нацыянальнай ідэяй, а потым уже сказалі, ўсё, ўжо не трэба нам нейкіх ідэй, ўжо ўсё нармальна, мы далей жывем, развіваемся, мы прайшлі гэты шлях. А беларусы такое адчуванне, што вот яны как бы зрабілі першы крок, нават не першы крок, паднялі нагу рабіць, і ўсё. Вот, ну, да, калі глядзець па такой звычайнай класіфікацыі, што такое там нацыянальная ідэя, там і ўсё астатняе, дзяржаву мы маем, межы мы маем. А што мы маем у межах гэтай дзяржавы? Наколькі важна ж не толькі свая дзяржава, свая мяжа, важна ж свая мова, свая культура, свая гісторыя, а такое адчуванне, што яна, ну, вот как-то вот что-то подвисло у гэта. Слухайте, ну у нас ёсць свая гісторыя, і свая культура у нас ёсць, і мова таксама у нас ёсць. Ну, мы ж, так, можа, не шмат беларусаў размаўляюць па-беларуску, але шмат беларусаў размаўляюць на трасянцы, так? І дзеці працягваюць вывучаць беларускую мову ў школе. Ну, так, мяняюцца пакаленні, і зменіцца Лукашенко, і можа пойдзе нейкае вось аднаўленне гэтага. І я лічу, што мы еўрапейцы, у еўрапейцаў, як вы і сказалі, што межы вось сціраюцца, што пераасэнсоўваецца ўсё гэта. Можа яно і не блага, можа яно і, ну так, канешне, французы размаўляюць на французскай мове, таксама вельмі ганарацца сваёй культурай, брытанцы ганарацца сваёй культурай. Калі вы вось не выпячваеце гэта, вось мы там лепшыя, як Трамп любіць казаць, так, пра Амерыку. Ну, тут і у еўрапейцаў іншая ментальнасць. Так, мы будзем захоўваць сваю культуру, і мы будзем заставацца беларусамі ў межах Еўропы. Мне здаецца, ну, мы к этому імкнемся зараз. Тацяна, як да прафесіяналкі да вас пытанне, як вы лічыце ўсё ж такі, наколькі вот зараз мне пішуць адтуль з зямлі, як кажуць, што вельмі узмацнілася вось гэтая расійская прапаганда. Вот гэтыя тэзісы рускага міра, так званага, все это вельмі валам просто ідзе. Як гэтаму супрацьстаяць? Ці не атрымаецца так, што праз пэўны час, хочам мы ці не хочам, да, там дзесьці пад гэтай унізе, пад глебай ідуць беларускія працэсы, но пераважна вот гэтая вся прапаганда і насоўванне этого рускага мира, яна спрацуе так, што, ну, адкладзецца ў людзей у галаве, там, што і ўсё, да, вот мы там как бы
один народ и все астатняе. Як супрацьстаяць это? Ну, гэта праблема, канешне, але тое, што я бачу, вось я размаўляю з нейкімі сваімі сябрамі, сваякамі, яны бачаць гэтыя працэсы, ім гэта вельмі не падабаецца. Яны бачаць, сколькі прыехала рускіх зараз, паўсюль рускія аўтамабілі на рускіх нумарах, яны прыходзяць у рэстараны, як яны сябе паводзяць, і беларусам гэта вельмі не падабаецца, і ёсць унутраны супраціў гэтаму. Але ж, канешне, ёсць і людзі там сталага ўзросту, якія глядзяць тэлебачанне, і прапаганда гэта страшная такая рэч, гэта моц, і не толькі медыа, гэта і кінематограф. Я вось бачу таксама, што адбываецца, якія там фільмы зараз, серыялы выходзяць, і ну, канешне, гэта праблема, і гэтаму цяжка супрацьстаяць. І я не ведаю, што мы можам рабіць за мяжы, каб вось падтрымліваць беларусаў унутры краіны, і толькі вось, ну, застаецца спадзявацца, што вось будзе гэты унутраны супраціў, калі людзі будуць разумець, што адбываецца, і ну, просто не весціся на гэта. А так, я вось нават па Кітаі магу прааналізаваць, што прапаганда яна можа мяняць вось вельмі хутка. Любы тэзіс прадвігаецца просто за 2-3 дні. Да, это, конечно, проблема. У гэтай вот ситуации, давайте вот ваше таксама бачанне. Вам не падаецца, што мне не один раз пісалі, што вы вот колькі там часу пражыўшы за мяжой, вы ўжо не адчуваеце нас, беларусаў, якія жывуць тут, вы не разумееце нашых праблемаў, тым, чым мы жывем, што нас хвалюе, што, маўляў, вы, вот, дыаспара і эміграцыя, вы ўжо для вялікага беларускага грамадства асноўнага, вы ўжо как бы атрэзаны ломаць. Вы, да, вы свае, але вы ўжо, ну, свае, но чужыя такія, вот, как бы там некія далёкія сваякі, якія недзе там, мы пра іх ведаем, але не разумеем, чым яны жывуць, не яны разумеюць, чым мы жывем. У вас няма такого адчування? Не, няма. Ну, канешне, можа, ёсць людзі, якія так думаюць, але у мяне асабіста такога адчування няма, таму што я ўвесь час падтрымліваю сувязь з людзьмі з Беларусі. Я ведаю, што ў іх адбываецца, што яны адчуваюць, яны таксама ведаюць, што ў мяне адбываецца. І мне здаецца, што вось у нас такая праблема з'явілася пасля 2020 года, што з-за гэтых палітычных разыходжанняў, поглядаў, многія людзі, яны перастаюць размаўляць, да, у сем'ях, бацькі з дзецьмі не размаўляюць, там, з бабулямі не размаўляюць. І мне здаецца, гэта наша вельмі вялікая памылка. Таму што, калі ты страчваеш гэтую сувязь, яе вельмі потом, ну, складана будзе наладжваць. І нягледзячы на тое, якія ў вас погляды, вам трэба вось трымацца разам і працаваць над гэтым. Так, вельмі цяжка, можа быць. Я вельмі гэта добра разумею, як цяжка можа вось размаўляць з такімі людзьмі, якія там табе нешта даказваюць пра Лукашэнку ці пра Пуціна, але трэба з гэтым працаваць. Можа, не ў так вось не ў лоб. Але штосьці для гэтага зрабіць, каб нас не раз'ядноўвалі. І калі мы зможам быць разам, так, на тэлефоннай сувязі можам, мы будзем бачыцца там раз у 3 гады, але вось трымайцеся гэтага, трымайцеся. І, можа, так мы і пераможам вось гэтыя ўсе бар'еры, вось гэтыя ўсе межы. Канешне, складана сказаць, што там, ну, на ўзроўні мікраклімату адбываецца, так, якія там настроі, але ж збольшага мне здаецца, што мы, ну, ўсё ж такі у тэме. То бок вы не верыце тэзісу Бахарэвіча, што самая галоўная сённяшняя праблема беларусаў гэта падзел на тых, хто з'ехаў, і на тых, хто застаўся? Ну, ці галоўная, я не ведаю праблема. Так, гэта вельмі вялікая праблема, яна ёсць. Але мне здаецца, што з гэтым можна працаваць. То бок вы, ізноў жа такі, не верыце ў тое, што калі прыйдзе час, калі здарыцца такая магчымасць, муры рухнуць,
і мы такія з вами, вы з Эдинбурга, я з Варшавы, дзесьці там сустракаемся каля мяжы і разам такія: глядзіце, беларусы, якую мы тут вам беларускую нацыянальную ідэю сфармулявалі, класную, супер! Там Вольскі з новым альбомам ззаду, там «Эмігранты 3.0», там яшчэ там Лябедзька со сваім чарговым там канстытуцыяй праектам, яшчэ там што-нибудь там все там со сваім, а беларусы такія з таго боку: ведаеце што, да у нас тут сваіх і ідэй, і праектаў канстытуцый, і музыкантаў со сваімі альбомамі, во! Так что, или там хочете, сидите, приезжайте, там, идите вон на могилки до батьков, там, на даче на своей, там, тихонечко сидите, а не подсовывайте нам все это. А не едьте в свои Варшавы, Эдинбурги, Лондоны и все остальное, и там робите и со своими идеями, и со своими проектами, все, что хочете, что завгодно. Не, я не думаю, што яны так скажуць, таму што, ну, па-першае, ты можаш цікавіцца, можаш не цікавіцца. Калі табе гэта не цікава, не слухаць там гэтую музыку, не слухай, але заўсёды знойдуцца людзі, якім будзе, ну, захочацца і пачытаць штосьці. Ну, пытанне нацыянальнай ідэі, яно больш актуальна для беларусаў за мяжой, таму што вось мы шукаем сваю глебу, сваіх людзей. Так мы сябе пераасэнсоўваем. Там беларусы, яны у іншым кантэксце жывуць, так? І можна гэта абмяркоўваць, чаму не, па тэлебачанню, там па радыё, ну, у якіх-то медыа. І хтосьці зацікавіцца, хтосьці пачне пра гэта, ну, разважаць. А калі вы будзеце вось так навязваць ім, канечне, гэта, ну, як мне здаецца, вось я чытаю беларускія медыа і бачу, што нас увесь час хтосьці чамусьці вучыць, як нам трэба гаварыць, што нам трэба рабіць, як сябе паводзіць. І я думаю, ну, чаго мяне ўсе пытаюцца там павучаць? Так, вось... Трэба даваць выбар людзям, прапаноўваць, так, ну, прылічна, так скажам, каб не было вось гэтай прапаганды, не перагібаць, не пераходзіць на нешта такое фанатычнае, не размаўляць на мове фанатыкаў, а проста прапаноўваць. Чаму не? Мне здаецца, што беларусы, яны шмат чым цікавяцца. І у школах таксама павінны быць настаўнікі, якія будуць расказваць на уроках гісторыі, літаратуры пра гэта вельмі так, ну, натуральна, цікава, і так і будзем рабіць. То бок не тое, што так, на, глядзі, мы тут вот, так што бяры, стаў подпіс, што прыняў, і ідзі выконвай. А так, паглядзі, якая суперская нацыянальная ідэя. О, наш секси, погляди, а вышиванка, да вообще девки твои, як оденешься. Вот, так... Ну, просто гэта павінна быць натуральна. Ну, вышиванки, вось падчас якіх-то святкаванняў апранаць вышиванки. Не на там свята перамогі у гэтых военных там нейкіх хадзіць беретках, прабачце, апранаць нешта вось прыгожае, такое сваё, такое вось светлае, святочнае. Ох, да. Але ввогуле, ці можа быць яна нам і не патрэбная, гэтая нацыянальная ідэя? Ну вот, ну, у Китаі можа быць, да, там сваё, там асобна. А калі браць Европу, ну у каго там ёсць гэтая сёння нацыянальная ідэя? Жывуць выдатна там без яе. А мы тут зараз спрабуем, так, беларусы, давайте, нам жа ж трэба, вот там мова, вот культура, вот гісторыя, вот традыцыя, такія нацыянальныя каштоўнасці, якія для нас вот вельмі падаюцца вельмі важнымі, але такое адчуванне, што можа быць на сёння ў 21 стагоддзі яны выглядаюць як такія, знаете, камяні мура. Вот мы выставляем увесь свет дзесьці там, які глобалізуецца, які там трансатлантычныя карпорацыі стварае, а мы такія раз, мы тут вот сядзім, мова, культура, гісторыя, традыцыя, зато у нас по-беларуску, а вы там што хочаце, то рабіце. Можа, не час? Ну, слухайце, Зміцер, вот вы ж беларус, так? І вам нацыянальная ідэя патрэбная. Ну, вы яе шукаеце, так? І калі хоць аднаму беларусу гэтая нацыянальная ідэя патрэбная, то яна патрэбная нам у Беларусі. І нам трэба яе шукаць. І аднадумцы ў вас знойдуцца.
каму гэта цікава і трэба, хай шукаюць гэтую нацыянальную ідэю. І нішто не замінае нам пашырацца там у межах глобалізавацца. Мы можам таксама мець нейкія зносіны з іншым светам, а таксама быць і самімі сабой, і шукаць сваю ідэю. Чаму? Гэта ж ідэя не ў тым, каб абмежавацца ад кагосьці, а проста сябе пачуваць беларусамі, размаўляць на сваёй мове. Чаму не? Тацяна, пытанне такое, типа бліцанькае невялічкага. Пытанне, якое я заўсёды задаю, часам мне кажуць, не, мне нават уже написали аднойчы: Лукашук, калі ты задачі гэтае пытанне, дзе-небудзь цябе зловім і даем кухталёў, бо колькі можна. Але справа ў тым, што спытайся ў любога там шатландца, брытанца, француза, немца, там ці яшчэ што-небудзь. Вот вы сфармаваліся як нацыя, на цябе паглядзяць як на дурня. Скажу, что за пытанне? Як это так? Да. А у беларусаў я пытаюся, і у кожнага сваё бачанне. То мы сфармаваліся ўжо 1000 гадоў таму, то мы сфармаваліся, вот, можа быць, у 1918, то падчас паўстання Каліноўскага, то мы тут толькі ў 20-м годзе вось гэтым пачалі фармавацца, ці завершылі фармаванне, ці яшчэ што-небудзь. У кожнага сваё бачанне, а гэта сведчыць пра тое, што мы самі не прыйшлі як нацыя, як грамадства да высновы, ёсць мы як нацыя ці нема. Ну, конечно. Мы вот беларусы, да, беларусы, але нацыя халеры его ведае. Вот, а ваше бачанне? Ну, мне здаецца, што сфармаваліся. Калі? Як даўно? Ай, я разумею, што вы не гісторык, але па адчуваннях. Ну, па адчуваннях. Па адчуваннях. А можа, мы сфармаваліся ў 2020-м? І зноў жа такі, да. А чаму менавіта ў 2020-м? Таму што мы сябе пераасэнсавалі, таму што мы успомнілі, што мы беларусы, таму што мы сталі думаць інакш пра сябе, нешта рабіць, успамінаць свае карані, можна так сказаць, і сваю гісторыю. А можа, мы зараз яшчэ ў працэсе гэтага фармавання, можа, ён яшчэ не завершыўся. Вось складана зараз сказаць, калі ты яшчэ ў гэтым, так скажем, марафоне ўдзельнічаеш. Ну, як мне здаецца, што нацыя, вось мы як нацыя ёсць. Ці мы до конца сфармаваліся? Ну, гэта такое пытанне. Можа, мы яшчэ і фарміруемся, працягваем. Добра, вот як прыклад, можа, ён не да месца, але акцыі ў 20-м годзе. На самом пачатку, там дзесьці жнівень яшчэ, вось здесь сярэдзіна, канец жніўня, калі вот яшчэ спакойна мы ходзім па гораду, калі вялікія маршы не толькі ў цэнтры, але і на раёнах. Вот звычайны вялікі марш у нас там на Малінаўцы, каля медінстытута, вот каля Зубра, там вот калі памятаеце, дзе гэта, што гэта. І я падыходжу да людзей, якія стаяць, і пытаюся з пытаннем, што вас сюды прывяло, чаму вы тут. І вось стаіць адзін чалавек, які мне кажа, яны ўсе стаяць пад бел-чырвона-белымі сцягамі. Гэта ўжо как бы другая палова жніўня. Усе пад бел-чырвона-белымі. Это не пачатак жніўня, дзе яшчэ можна было ўбачыць, што адзін у адной руцэ трымае чырвона-зялёны, а ў другой руцэ чырвона-белы. Тут ужо ўсе пад бел-чырвона-белымі, но адзін кажа, я тут, таму што я супраць Лукашэнкі, но я за Пуціна, я за Расію, і я хочу, каб яны сюды прыйшлі. Побач стаіць другі, кажа, я супраць Лукашэнкі, я за незалежную Беларусь, но не прыставайце ко мне со сваім беларускім языком. І трэці чалавек побач, які там, я за суверэнную Беларусь, я супраць Лукашэнкі, я за беларускую Беларусь, за нацыянальную Беларусь, за мову, за культуру, за ўсё. Вот яны тры побач. Розныя абсалютна са сваім бачаннем. Вот мы такая нацыя? Такая не можа вызначыцца, дзе мы, хто мы, вось такая нацыя, таму што у нас была такая гісторыя. Зміцер, мы не можам так сябе хутка змяніць, але мы можам да гэтага імкнуцца. І калі у вас з аднаго боку такая вось прапаганда, палавіну жыцця, то Савецкі Саюз, то зараз вось Лукашенко, ну так, мы апынуліся ў цяжкіх абставінах, так скажем. Але
нам трэба гэта прыняць і нешта з гэтым рабіць. І я лічу, што калі мы будзем адмаўляць, што ў нас няма нацыі, гэта нам не на руку, так скажем. Нацыя ў нас ёсць, і культура ёсць, і мова ёсць. Тыя, хто гэтага яшчэ не разумее, штосьці трэба з гэтым рабіць нам з вамі, журналістам, рэжысёрам, музыкантам, даносіць гэта да людзей і прывіваць сваё. А што, а як інакш? То бок дзесьці нават нам неабходна такая пэўная міфілагізацыя усяго, што вот ствараць прыгожыя міфы і расказваць, што насамта рэч. А чаму міфы? Берыце гістарычных герояў, якіх-то свае там падзеі гістарычныя. Чаму? У нас свая рэальнасць ёсць, якой мы можам таксама і ганарыцца, і цікавіцца, і вывучаць. І могуць быць і міфы, у нас ёсць музыканты, якія там падымаюць паганскія тэмы, як вы кажаце, і распавядаюць і казкі, якіясьці ёсць цікавыя. Чаму не? Я пра міфілагізацыю больш пра тое, што як ва ўсім свеце стаў папулярны Вільям Волас пасля «Храбрага сердца» фільма. Так, конечно. То бок і вось гэтая тэма народнага паўстання і барацьбы змагання за незалежнасць, яна ух ты, дык мы ж так можам. Як падчас дваровых сустрэчаў, калі гісторыкі чамусьці людзям стала цікава паслухаць, што ж там усё ж такі ў нашай гісторыі адбывалася. І сапраўды, як яно было, не так, як нам расказвалі ў школе. І такія, паслухаўшы гісторыкаў, такі: ого, так мы ж, аказваецца, не толькі ў лаптях нейкім з калтуном у галаве і з мехам за плячамі, у якім ляжыць наша крыўда, і мы пад гэтым шэрым нізкім небам беларускім некуды ідзем і прэм праз вякі, праз стагоддзі сваю крыўду некуды. Мы ж, аказваецца, падоршай-то. Так. Маглі-то наваляць, так. То бок такое вось яно неабходна. І я калі ўжо згадаў дваровыя сустрэчы, там вельмі шмат сітуацый было, калі для беларусаў сапраўды раптоўна стала цікава сваё беларускае. І гісторыя на прыкладзе лекцый. Там і літаратура. Женщина, представьтесь. Анна Северынец. Ай, как пригожа все рассказывали. Буду читать ваши книжки. И тут они Купаловцев открыли для себя, и Купаловский театр. Я уже не кажу про музыков. Вольский, 3 черепахи, класс який. Это что Вольский на момент 20-го года, уже 23 годы лупил гэтые свои 3 черепахи. Слухайте, открыли для себя. Гэта меншасць, мне здаецца, уже людей, якія не ведаюць 3 чарапахі. Я уже нават не ведаю, хто гэта мог быць, але такая вядомая песня. Вы вельмі крытыкуеце беларусаў, Зміцер, вельмі крытыкуеце, не пагаджуся з вами. Я не крытыкую, а к тому, что шмат для себе открывали сапраўды. Вау, философия по-беларуску. Ничего не понятно, но очень интересно. Лупи, Мацкевич. Качыя гэта праблема, скажыце мне. Беларускіх медыа праблема. Можа, якосьці там літаратуры праблема, школ праблема, адукацыі. Трэба шукаць, адкуль гэтыя вось карані, чаму так адбываецца, а не вінаваціць у гэтым людзей. Все уже ведаем, все уже ведаем. Мы были с Помидоровым у Штутгарте на таким літаратурна-музычным таким вось прэзентацыі. І я кажу, все ж яно было побач з вами, беларусы. Чаму у 20-м годзе на дваровых сустрэчах вы гэта для сябе раптам усё открыли. И тут стае жанчына одна в зале и кажа: а гэта вы виноватые в тым, что мы этого не чули. Я кажу, мы конкретно с Помидоровым. Она говорит, и вы так само. Говорит, почему же это вот так? Она говорит, потому что вы нам про это тихо говорили. Можа і так, Зміцер. Можа і так. Канешне, я пра сябе толькі магу казаць, што каго я там ведала, каго я чытала, але у людзей іншыя ёсць нейкія свае справы і інтарэсы, і мы не ведаем, што яны там чыталі, што яны глядзелі, ці ўвогуле ёсць людзі, якія нічога не чытаюць і нічога не глядзяць, як ім пра гэта можна расказаць, так? А ёсць людзі, якія цікавяцца, вось так адбываецца.
у нашым грамадстве. Я до таго, што калі вот мы абмяркоўвалі тады вот у студыі з маімі гасцямі вот гэтую сітуацыю ў 2020 годзе, як вот это вот так здарылася, што раптам зацікавіліся беларусы сваім, бо раней жа ўсё было от з Москвы. Вот это Ну так да. а сколькі у нас было расійскіх каналаў, а сколькі у нас было беларускіх? Это ўсё правильно. Ну, Но так. нарэшце зацікавіліся. І ўсе гаварылі мне пра тое, што, глядзі, адбылася трансфармацыя беларускага грамадства, нават больш, свядомасці ў людзей. І гэтыя працэсы незваротныя. Ну, умоўна кажучы, пасту ў цюбік не запхнеш. Але з 2020 года колькі ўсяго прайшло вельмі недобрага для ўсіх гэтых працэсаў. Рэпрэсіі, пераслед замовы, вон апошняя справа кнігавыдаўцоў. Так, так. Все-таки запхнеш ці не запхнеш? Ну, для людзей больш старэйшых, якія ну, не былі яшчэ дзецьмі, так скажем, у 2020 годзе, можа, і не запхнеш, а вось для новых пакаленняў, каму там было 10 гадоў, каму было 15 гадоў, за 5 гадоў для іх 6 гадоў, гэта значны тэрмін, яны ўжо растуць, і для іх это ўсё мяняецца. Для нас, вось мы там яшчэ засталіся, і гэтым усім жывем, перажываем. Можа, іх бацькі гэтае перажываюць. А для дзяцей гэта ўжо па-іншаму. І тут залежыць, мне здаецца, ад пакаленняў, ад узросту чалавека. З намі, вось са мной з вамі ўжо нічога яны не зробяць, а вось з тымі, каму зараз 10, 13, 15, так, і на іх могуць уплываць і прапаганда, і адукацыя. Ну вот, гледзячы па сваім досведзе, чалавека, які нарадзіўся і вырас пры Лукашэнцы, але раптам ўсё ж такі знайшоў свой шлях да сваёй Беларусі. Як вот ваше бачанне вот з гэтымі людзьмі, якім у 2020 годзе, вот як вы кажаце, было там 10-12 гадоў, якім працэсы гэтыя прайшлі міма іх, а потым яны раслі і сталелі за гэтыя 5-6 гадоў ва ўмовах новой рэальнасці. Так. Вот што, як з іх? Што з імі рабіць? Як іх скіраваць, якім паказаць шлях да этой вот Беларусі? Мне здаецца, што вы, можа, і ніяк не скіруеце. Гэта толькі вось атачэнне іхнія настаўнікі, бацькі, сваякі, сябры, можа, вось неяк так, можа, праз музыку, якая неяк да іх патрапіць, можа, пра якую-то літаратуру яны даведаюцца і пачытаюць. Ну, так і ў мяне, я не цікавілася апазіцыяй, не цікавілася нейкімі там апазіцыйнымі рухамі, а потым вось настаў момант, калі мне стала ўсё гэта блізка і пайшоў іншы працэс вывучэння, пераасэнсоўвання. Давайте будзем глядзець, што адбудзецца, назіраць. А не шкадуеце, што вот у гэты бок змяніліся? Зараз бы хай сабе і за мяжой, але б мелі магчымасць там вяртацца ў Беларусь, можа быць? Ні аб чым не шкадую. Калі мне трэба пачакаць яшчэ 10 гадоў, я пачакаю. А чаканне дастала ці не дастала? Дастала, канешне. Ну, больш за 6 гадоў не бываць дома. Канешне, гэта вельмі цяжка, але калі трэба, мы яшчэ пачакаем. Ён яшчэ вернецца, як спяваў мясцовы час, да? Абавязкова, абавязкова. Всё ж такі, вот мы калі кажам пра новую Беларусь, нашую Беларусь, Беларусь нашай мары, назовем гэта так. Вот як вам бачыцца яна? Гэта ўсё ж такі краіна з якім дзяржаўным дакладней, з якім палітычным рэжымам? Гэта прэзідэнцкая краіна, парламенцкая, анархія, Вялікае княства літоўскае? Парламенцкая, так, канешне. Ніякіх прэзідэнтаў, ніякіх, калі ласка. Гэта такі, ну, траўматычны, мне здаецца, ўжо досвед для беларусаў. Таму няхай будзе парламент. З беларускай мовай. То бок, дзяржаўная мова, вось наступнае пытанне, якая і колькі? Колькі моваў? Да, дзяржаўная. Ну, слухайце, я не думаю, што нам трэба вось такім браць напорам, што толькі беларуская мова. Калі ты хочаш быць
палітыкам, працаваць у нейкіх там у дзяржаўных установах. Так, калі ласка, размаўляй, працуй па-беларуску, таксама медыа, але ну, так, чтобы забараняць расійскую мову, я лічу, што гэта не вельмі правільна. Няхай, можа, будзе дзве. Спачатку пачнем з таго, што будзе дзве дзяржаўных мовы, так, беларуская першая і расійская другая. Вось, і размаўляць на дзяржаўным узроўні, афармляць усе дакументы па-беларуску і вывучаць дзяцей і студэнтаў на беларускай мове, але не супраць таго, каб яны вывучалі і расійскую мову, і літаратуру. Нацыянальная сімволіка. Калі у 20-м, 21-м, 22-м годзе я задаваў гэта пытанне нацыянальнай сімволікай, мне казалі, беларускае грамадства ў 20-м з гэтым пытаннем вызначылася. Але сёння мы маем 26-й. Вот, так. Як вы ўжо казалі, новае пакаленне, новыя людзі, а глядзіш, яшчэ пакаленні прыйдуць, яны не вызначаліся. Ну, вы маеце на ўвазе сцяг? Да, сцяг, герб, вот які. Ну, мне, канешне ж, бліжэй белы, чырвона-белы, але, ну, трэба пытацца ў людзей. То бок рэферэндум. Ну, так. Канешне, мы не можам вырашаць з вамі за ўсіх тое, што нам бліжэй, навязваць гэта, трэба абмяркоўваць усім разам. То бок, калі б вот гэтае быў 21 год, ну, перамога здарылася, то пытанне б гэта нават не ўзнікала бы. Хутчэй за ўсё, ці не, ці ўсё ж такі ўзнікала? Пытанне рэферэндума? Не, пытанне сімволікай, што вот пад якім мы сцягам далей будзем будаваць нашу краіну. Так, тады я не ведаю, канешне, мне здаецца, што было правільным таксама спытацца ў іншых, так, і правесці рэферэндум, і паглядзець, можа, што камусьці нам там бліжэй нешта іншае, і вызначыцца з гэтым. Ну, так, можа, нам, калі мы ўспамінаем зараз вось той настрой, то, канешне, здаецца, што мы бы абралі чырвона-белы, але заўсёды трэба пераправяраць, што думаюць іншыя, і абмяркоўваць. Ну і вот мы вяртаемся, і вам кажуць, Тацяна, пасада кіраўніка старшыні Белтэлерадыёкампаніі вольная. Пагадзіліся б, і што зрабілі б першым? Не, я не пагадзілася, таму што мне ўвогуле не падабаецца кіраваць іншымі людзьмі. Мне здаецца, што прага вось да гэтай улады, гэта, як сказаць, ну, слабасць пад маскай сілы, нешта такое, і калі ты імкнешся кіраваць іншымі людзьмі, казаць, што ім рабіць, як ім размаўляць, ну, гэта не маё, так скажем. Я вольны чалавек, і нават мне ўжо не хочацца працаваць на якія-то вялікія кампаніі, і кіраваць кімсьці, не, я б не хацела. Як дыаспарам захаваць сябе, як не расцерушыцца ў гэтых грамадствах, в якім мы зараз знаходзімся, якім жывем, чтоб вот это наше імкненне да захавання беларускасці ў нас заставалася і надалей. Для мяне самым складаным было, што ў Кітаі, што зараз у Эдынбургу, гэта тое, што мала беларусаў. Вакол няма з кім нават беларускую мову практыкаваць. І я лічу, што галоўнае гэта трымацца адзін аднаго, вось ладзіць імпрэзы, сустракацца, размаўляць, нейкія праекты разам рабіць, абмяркоўваць, можа, лекцыі якія-то устрайваць, і вось так трымацца нашай культуры і падтрымліваць гэтую сувязь. Вось так мы і захаваемся. Як мы чыталі беларускую літаратуру, і новыя нейкія кнігі з'яўляюцца, вось і падтрымліваць аўтараў, хадзіць на канцэрты беларускай музыкі, святкаваць дні волі, можа, ездзіць на якія-ці фестывалі. І трымацца вось гэтага. Проста. Такім чынам, беларуская нацыянальная ідэя ад Тацяны Нікіцінай, альбо для ўсіх беларусаў, ну ці прынамсі тая ідэя, у адпаведнасці з якой яна жыве сама, яна гучыць як? Ну, я б сказала, што першае, нам важна ўмацоўваць свае карані, трымацца сваіх продкаў, сваёй сям'і, верыць у сябе, у Беларусі, тое, што мы захаваемся і захаваем сваю культуру, ну і трымацца адзін аднаго, беларус, як кажуць. Беларус, трымацца сваіх каранёў. Вось такая, правильно? Так.
Такая нацыянальная ідэя ад нашай сённяшняй госці, выдатнай вандроўніцы, экс-вядоўцы, журналісткі Тацяны Нікіцінай. Дзякуй, вялікі. Зміцер, дзякуй вялікі.